нядзельным эфіры тэлеканала «Віцебск» выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Ольга Шмаргун. Вітаю вас! Сёння 5 сакавіка і гэта наш першы вясенні выпуск. На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Нашы карэспандэнты натхніліся вясной і знайшлі мноства цікавых навін. Пра іх і раскажам. Глядзіце ў праграме. До стагоддзя беларускай міліцыі ў Віцебску ўрачыста адкрылі абноўлены музей міліцыі і мемарыяльны знак у памяць загінуўшых пры выкананні службовага абавязку. На выязным пасяджэнні камісіі парламенцкага сходу саюзнай дзяржавы па бюджэце і фінансах, якое прайшло ў Оршы, гаварылі пра рэгіянальнае супрацоўніцтва, абмеркавалі і рэалізацыю праграмы развіцця льняных комплексаў. Полацкая ГЭС дала першую энергію, запушчаны 2 з 5 гідратурбін на поўную магутнасць, станцыя запрацуе ў красавіку. Хлебазаводы могуць увайсці ў склад інтэграваных структур. Гэта дазволіць ім знізіць затраты і зменшыць кошт прадукцыі. Такія думкі агучыў старшыня аблвыканкама. Вечарам памяці ў тэатральнай гасцёўні адзначылі ў Віцебску стагоддзе з дня нараджэння народнага артыста СССР Фёдора Шмакова. На коласаўскую сцэну ён выходзіў на працягу 7 дзесяткаў гадоў. Трыумф героем спорту. Алімпійскі чэмпіён Уладзіслаў Ганчароў і яго трэнер Ольга Ўласава сталі пераможцамі рэспубліканскага конкурсу. Беларуская міліцыя адзначыла сваё прафесійнае свята і стагоддзя з дня ўтварэння. Да юбілею ў Віцебску ўрачыста адкрылі абноўлены музей міліцыі і мемарыяльны знак у памяць загінуўшых пры выкананні службовага абавязку. Лепшых праваахоўнікаў і ветэранаў службы ўзнагародзілі ганаровымі граматамі і юбілейнымі медалямі. Наша здымачная група пабывала на ўрачыстасцях. Гісторыя віцебскіх праваахоўнікаў за цэлае стагоддзе. У дакументах, фотаздымках, форменным адзенні, узнагародах і табельнай зброі. Ва ўнікальнай калекцыі, якую збіралі пры дапамозе ветэранаў службы, каля 500 экспанатаў. Музей віцебскай міліцыі з'явіўся ў 1984 годзе. Зараз яго абнавілі і дапоўнілі новай залай. Здесь мы присутствуем на 15 августа. У нас день Витебской губернской милиции, праздник, куда приглашается руководство ВУД, все ветераны, это актив ветеранский, на площади Победы. Ён аддаў службе 35 гадоў, і цяпер яго фотаздымкі частка музейнай экспазіцыі. Яшчэ адзін ветэран, былы начальнік управлення Алексей Пилипович Кляшчонак, перадаў музею сваю парадную генеральскую шинель. У ліку эксклюзіўных рэчаў у калекцыі і форма 1947 года. Это уникальная форма, поскольку здесь и сохранилась полностью и родные пуговички, и погоны, фуражка и шашка, которая в тот момент была табельным оружием, то есть все, весь комплект. Многія экспанаты тут можна патрымаць у руках і нават прымерыць. Наведвальнікам дазваляюць і прысесці за пульт дзяжурнага. А для ганаровых гасцей стварылі спецыяльную кнігу. Першы запіс у ёй пакінуў намеснік міністра ўнутраных спраў Беларусі. Яго кар'ера калісьці пачыналася на віцебскай зямлі. То, что в Витебске сделали вот этот музей, это молодцы. Без прошлого нету настоящего, тем более и будущего. И память для молодых сотрудников, которые когда-то начнут службу. Я сам начинал службу в УВД Витебского облсполкома 29 лет назад, в марте 1988 года. И для меня это близкое издание, и интересно, вот что так сделали. Пасля маштабнай рэканструкцыі да свята адкрылі і мемарыяльны знак у гонар загінуўшых пры выкананні службовага абавязку. Па абодва бакі ад помніка на гранітных плітах цяпер увекавечаны імёны 125 супрацоўнікаў. Золотой фонд – это, конечно же, ветераны, которые, в общем-то, в свое время заложили достаточно прочный фундамент, вырастили не одно поколение правоохранителей, которые в сегодняшний день качественно, достаточно высокопрофессионально выполняют свои обязанности по охране общественного порядка, раскрытию и предупреждению преступлений. Урачыстасці з нагоды стагоддзя міліцыі працягнулі ў канцэртнай зале Віцебск. Лепшых праваахоўнікаў і ветэранаў службы ўзнагародзілі ганаровымі граматамі і юбілейнымі медалямі. Эфектыўнасць дзейнасці віцебскіх міліцыянераў адзначыў старшыня абласнога выканаўчага камітэта. Милиция – это плод государства. Милиция – это те люди, которые сегодня защищают нас от зла, которые борются со злом, которые действительно оберегают наши семьи от неудобств. Это люди, которые сегодня обеспечивают покой на наших улицах. Дзень міліцыі ў Беларусі адзначаецца 4 сакавіка. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск.
Грамадская ўзнагарода, заснаваная ўпраўленнем унутраных спраў Віцебскага аблвыканкама да стагоддзя беларускай міліцыі. Сімвалічным знакам стала бронзавая статуэтка святога Георгія, заступніка войска. Упершыню яе ўручылі падчас юбілейных урачыстасцяў. Лаўрэатам у намінацыі за вернасць службоваму абавязку стаў былы начальнік управлення Дзяржаўтаінспекцыі вобласці палкоўнік у адстаўцы Сергей Матаронак. Узнагароду ўручылі яго дачцэ Марыне. У намінацыі за ўмацаванне аўтарытэта і асабісты ўклад у развіццё міліцыі Віцебскай вобласці лаўрэатам стаў архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дзімітрый. У далейшым грамадскую ўзнагароду плануюць уручаць штогод. Знізіць затраты дзеля змяншэння кошту прадукцыі, уключыць хлебазаводы ў склад інтэграваных структур прапануе кіраўніцтва вобласці. Такі крок дазволіць выключыць затраты на закупку сыравіны і лагістыку. Адпаведна, знізіцца сабекошт прадукцыі і яе канчатковая цана для пакупніка. Наколькі дзейсным можа быць такі падыход, старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў абмеркаваў з кіраўніцтвам прадпрыемства «Віцебсхлебпрам». Ён наведаў вытворчасць і правёў асабісты прыём супрацоўнікаў завода. На ім прысутнічала і наша здымачная група. Магчымасцю асабіста задаць пытанне губернатару на Віцебсхлебпраме скарысталіся ўсяго 3 чалавекі. Усе пытанні злабадзённыя і набалелыя, хаця некаторыя можна было б вырашыць не на абласным, а на раённым узроўні. Як праблему Ірыны Маркевіч. Вуліца Лясная ў вёсцы Сасноўка. У міжсезонне па ёй не прайсці, не праехаць. Гады 4 таму пасля звароту на прамую лінію дарогу параўнялі і падсыпалі жвірам. З таго часу спецтэхніка туды больш не заязджала. Там, в принципе, если грейдером пройти и вот эти участки подсыпать гравием или крошкой асфальтной, то есть она будет, ну, так скажем, в нормальном состоянии и проблем не будет с проездом. Камунальнікі тут жа атрымліваюць ад старшыні аблвыканкама даручэння, як толькі дастаткова падсохне, дарогу падсыпаць і на будучае даглядаць за ёй штогод, а не толькі пасля скаргаў мясцовых жыхароў. Больш глобальнае пытанне ў наступнага візіцёра – будаўніцтва паліклінікі ў мікрараёне Поўдзень-7. Губернатар тлумачыць усё пытанне ў фінансаванні аб'екта. Гаворка ідзе пра салідныя сумы. Чтобы было гарантированное финансирование, вот мы работаем сейчас практически в 3 направлениях. Это китайские линии финансирования. Мы отрабатываем вопрос финансирования через Банк развития. И 3 направление у нас, значит, это бюджет. Прагноз Мікалая Шарснёва – паліклініка пачне працаваць у сярэдзіне 2018-го. Сёння будаўнічыя работы актывізаваліся. Даўшы адказы на пытанні пра асвятленне лыжаролернай трасы ў Лучосе і якасць каткоў у абласным цэнтры, губернатар яшчэ раз звярнуў увагу на ініцыятыўнасць саміх чыноўнікаў на месцах. Моя позиция твердая. Мы должны через людей, если не получается через специалистов и руководство, значит, обратная реакция через людей. Будем оказывать влияние на тех специалистов, которые должны наводить порядок. Адразу пасля прыёму знаёмства з вытворчасцю старшыня аблвыканкама наведвае кандытарскі цэх і цэх хлебабулачных вырабаў. Цікавіцца ходам мадэрнізацыі, кантролем якасці сыравіны і гатовай прадукцыі, закупкай сыравіны і эканомікай прадпрыемства ў цэлым. Віцебсхлебпрам сёння ўключае некалькі хлебазаводаў па ўсёй вобласці і выпускае шырокі асартыментны пералік прадукцыі. Гандлёвая сетка ўключае каля 20 фірменных магазинаў. Ассортиментный перечень очень большой. У нас только хлеб идет 25 наименований, это ржано-пшеничный. Около 10 наименований идет батонов. Булочные, если мы начнем брать, около 40 наименований. Галоўнае пытанне губернатара, за кошт чаго можна знізіць затраты, каб спажыўцы маглі набываць гатовую прадукцыю па больш нізкім кошце. Выйсце Мікалай Шарснёў бачыць ва ўключэнні хлебазаводаў у склад інтэграваных структур. Наша стратегия развития вообще в целом Витебской области в том, чтобы создавать структуры, где будет продукт формироваться от начала и до полки того или другого магазина. Тогда мы найдем действительно удешевление, тогда наш товар будет действительно конкурентоспособный с минимальной себестоимостью. Такі крок дазволіць як мінімум пазбегнуць затрат на закупку сыравіны і лагістыку. Увесь працэс ад вырошчвання пшаніцы на полях да продажу гатовай прадукцыі ў фірменных магазинах будзе ажыццяўляцца ў межах аднаго холдынгу, і гэта зменшыць канчатковы кошт прадукцыі. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск.
Віцебскія хлебапёкі асвоілі выпуск армейскіх галет. Пра гэта паведамілі падчас візіту на прадпрыемства старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Спецыфічны від пячэння замяняе хлеб і можа захоўвацца даволі доўгі час. Выпуск армейскіх галет наладзілі па заказу Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі. Першую пробную партыю ў 30 тонн адгрузілі ў канцы 2016 года. Зараз ідзе заключэнне кантрактаў на далейшыя пастаўкі. Галеты на прадпрыемстве гатуюць па спецыяльнай рэцэптуры у адпаведнасці з расійскім дзяржаўным стандартам і фасуюць у парцыённую упакоўку. Усяго адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск-хлебпрам» сёння выпускае некалькі дзесяткаў хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў, у тым ліку пячэння. Аб рэгіянальным супрацоўніцтве ішла гаворка на выязным пасяджэнні камісіі парламенцкага сходу саюзнай дзяржавы па бюджэце і фінансах, якое праходзіла ў Оршы. Дэпутаты таксама абмеркавалі рэалізацыю праграмы «Інавацыйнае развіццё льняных комплексаў Беларусі і Расіі» і запланавалі яе пачатак на 2018 год. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Галоўная тэма парламенцкага сходу сувязь рэгіёнаў і першая сустрэча прадстаўнікаў саюзнай дзяржавы ў 2017-м невыпадкова ладзіцца ў Оршы. З Расійскай Федэрацыяй раён супрацоўнічае актыўна. Эканамічныя сувязі з 62 рэгіёнамі, 12 дагавораў аб супрацоўніцтве. Менавіта на ўсходнюю суседку прыпадае большая частка мясцовага экспарту. Сегодня сложно найти предприятие в Оршанском районе, которое не работает с Российской Федерацией. И сегодня 58% экспортируемой продукции идет в Российскую Федерацию. Это и металл, это и сельхозтехника, это и сельскохозяйственная продукция, открытый ряд магазинов, и легкая промышленность, обувь, это и продукты питания. То, что я сегодня здесь увидел, я вашим друзьям подскажу. В Липецке не хватает такого хлеба, и даже вот тушенка мне очень понравилась. Асноўнае пытанне сустрэчы – падрыхтоўка саюзнай праграмы аб развіцці льняных комплексаў. Распрацаваць канцэпцыю міністры сельскай гаспадаркі дзвюх краін вырашылі яшчэ ў 2013-м. Асноўная задача – атрымаць новыя гатункі лёну, якія б забяспечылі высакаякасную канчатковую прадукцыю. Але праграму так і не зацвердзілі. Зараз яна праходзіць міжведамасныя ўзгадненні ў Расіі. Па словах нашых суседзяў, на пачатку 2018-го ёсць рэальная магчымасць пачаць рэалізацыю. Будут созданы новые сорта, будут разработаны новые зональные технологии для каждого персонального сорта. Будут разработаны калометрические методы измерения и получения тех характеристик, которые нужны для текстильной и других промышленностей. Будут разработаны новые технологии переработки, в том числе и глубокой. При повышении качества поставляемой продукции на Оршанский льняной комбинат, и, соответственно, вырастет и качество той продукции, которую он выпускает сегодня на мировом рынке. Визитная картка Оршанскага района льнокомбинат. Тут обновили абсталяванне и освоили новые технологии. Дзяржаўныя инвестиции дапамаглі захаваць буйнейшы на постсоветской прасторы тэкстыльны завод и нарастить объемы выпуску. Сёння на вытворчасці лёну ў Оршы працуе 4,5 тысячи человек. Комбинат забяспечвае 17% бюджету района и штогод приносит 50 миллионов валютной выручки ў рэспубліканскі бюджет. Шмат сур'ёзных дасягненняў яшчэ наперадзе. Сумесная программа по развитию льняных комплексов России и Беларуси открыет для оршанского предприемства новые магчимости. Существуют сегодня новые технологии, которые тоже предложены частично в этой программе развития. Это производство катализированного льняного волокна. Да? То есть сегодня и Россия, и Беларусь являются крупным импортером хлопкового волокна. Катализированное льняное волокно может частично заменить хлопковое волокно, тем самым снизить импорт хлопкового волокна и тем самым повысить где-то национальную безопасность России и Беларуси. Падчас работы камісіі дэпутаты абмеркавалі пытанні супрацоўніцтва рэгіёнаў Беларусі і Расіі, наведалі буйнейшыя аршанскія прадпрыемствы і пабывалі на аб'ектах гісторыка-культурнай спадчыны раёна, дзе разгледзелі прапановы па стварэнні сумеснага турыстычнага маршрута саюзнай дзяржавы. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны Орша.
Витебск з рабочим визитом наведала делегация Китайской Народной Республики на чале з намеснікам мэра па сельскай гаспадарцы города Харбіна. Гости побывали ў Дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны, у Витебскім гарвыканкаме абмеркавалі пытанні далейшага супрацоўніцтва. Пагадненне аб пабрацімстве Витебска і Харбіна падпісана 5 гадоў таму. Кітай другі па велічыні пасля Расіі знешнегандлёвы партнёр Витебска. За мінулы год гандлёвы абарот паміж Витебскам і Кітаем склаў больш за 81 мільён долараў. Сальда знешняга гандлю таварамі адмоўная. Асноўную удзельную вагу ў імпартных пастаўках займаюць спажывецкія тавары: адзенне, абутак, прамысловае абсталяванне і электрабытавая тэхніка, металапракат і вырабы з металу, сыравіна для вытворчасці абутку, сыравіна для вытворчасці ветэрынарных і фармацэўтычных прэпаратаў, камплектуючыя для вытворчасці электрапрыбораў. Мы знаем, что именно в Беларуси, а конкретно на Витебской земле, есть большой потенциал для дальнейшего сотрудничества. И поэтому мы сегодня, помимо традиционной сферы сотрудничества между городами-побратимами, мы отдельно упомянули именно сотрудничество по льну. И считаем, что это и есть дальнейшее приоритетное направление по сотрудничеству. Знешнеэканамічныя сувязі з суб'ектамі гаспадарання Китая падтрымліваюць больш за 50 арганізацый Витебска. Аснову экспарту ў Китаю ў 2016 годзе складалі раслінны алей, новыя аўтамабілі, рээкспорт, гарбарная сыравіна і лён. Летась Витебск зрабіў пробныя пастаўкі ў Кітай кандытарскіх вырабаў і спіртных напояў, адноўлены экспарт аптычных прыбораў. Першая электраэнергія ад Полацкай ГЭС пайшла ў энергасістэму краіны. У тэставым рэжыме працуюць 2 з 5 гідратурбін. Пуск другой паспяхова адбыўся на гэтым тыдні. Магутнасць Полацкай станцыі 22 мегаваты. Яна можа забяспечыць патрэбу 4 раёнаў у электрычнай энергіі. Артур Смалякоў пра перспектывы зялёнай энергетыкі. Бетонная плотина с 6 пролетов и гребнем у 111 метров, 5 турбин генераторов, водосховища на 100 миллионов кубов. Будаўніцтва одной из буйнейших у Беларуси гидроэлектростанций амаль завершена. У полную силу турбины пачнуць працаваць у красавіку. Зараз ідзе поэтапный запуск и тестирование агрегатов. 2 з 5 уже выпрацоўваюць электроэнергию. Запускаем. Обслуговывать станцию будут 18 специалистов. Анатоль Жабенок контролюе работу абсталявання. Перш чым заступить на 12-гадзіннае дежурство начальником смены, пройшоў стажировку у Гродне. Пришлось обучаться все заново, оборудование новое, в районе такого нет. Вот. Было обучение на Гродненской электростанции гидро. Значит, там аналогичное оборудование, как и здесь. Здесь свои особенности. Пришлось все изучить. Вся информация идет сюда. Из трансформаторов, из генератора, все параметры, и температура, мощность, частота, все выдается сюда. Абсталяванне чэшскае, проект украінскі, працавалі расіяне і беларусы. На будаўнічай пляцоўцы Полацкай ГЭС перапляліся інтарэсы адразу некалькіх краін. Наше оборудование производится, можем сказать, что 20-25 годов. Это такой, можно сказать, топ между технологическим оборудованием гидротурбин. И наши инсталляции можно увидеть практически в целом мире. Можно отдать должное белорусским партнерам, потому что, в принципе, основные сооружения строила белорусская компания, электротехнические работы делала тоже белорусская компания, плюс монтаж гидросилового, гидромеханического оборудования тоже сделала белорусская компания. Поэтому опыт ребята приобрели колоссальный, я думаю, они его понесут и дальше. Магутнасцю Полацкай ГЭС хопіць, каб задаволіць патрэбы ў электраэнергіі 4 раёнаў і ніякіх пабочных эфектаў у выглядзе забруджваючых выбрасаў у атмасферу. Паміж Вітебскай і Полацкай станцыямі энергетыкі пабудуюць яшчэ адну ў раёне Бешанковічаў. Зараз шукаюць інвестара. Такім чынам на заходняй Дзвіне з'явіцца паўнавартасны каскад ГЭСаў магутнасцю 95 мегаватт. Третья станция Бешенковичская, она еще в планах только. Интерес проявляют в основном компании из 3 стран. Это Китай, это Россия, это Словацкая республика. Сейчас поиск наиболее удобных вариантов реализации данного проекта на условиях прямых инвестиций.
З будаўніцтвам плацін заходняя Двіна не страціць транспартнае значэнне. Наадварот, узровень вады павялічыцца, а на кожным гідравузле прадугледжаны судаходныя шлюзы. Так што зялёная энергетыка дасць зялёны свет развіццю самага эканамічнага рачнога транспарту. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Полацкі раён. Пятая частка ўсёй прадукцыі, рэалізаванай прамысловасцю Віцебскай вобласці на экспарт за 2016 год, прыходзіцца на долю прадпрыемстваў рэзідэнтаў СЭС Віцебск. Усяго ж экспартавана тавараў на суму больш за 4 мільёны долараў США. Рэзідэнты СЭС Віцебск падвялі вынікі сваёй дзейнасці за мінулы год і абмеркавалі перспектывы на бягучы. Летась ім удалося прыцягнуць больш за 20 мільёнаў долараў прамых замежных інвестыцый. З іх на чыстай аснове менш запланаванага. Пэўныя цяжкасці адчувалі рэзідэнты пры рэалізацыі сваёй прадукцыі. Адмоўнае знешнегандлёвае сальда мелі 9 прадпрыемстваў, а колькасць стратных на канец года склала 4. І таму ёсць аб'ектыўныя прычыны. В 2017 году изменились немного, скажем, условия по таможенным льготам, поэтому здесь понятно, что возникали вопросы именно по функционированию в 2017 году. Мы проводили уже в этом году даже 2 совещания совместно с таможней, с Витебской, с налоговой инспекцией, чтобы определить, скажем, правила игры. Ну вот, возможно, какие-то вопросы остались, поэтому плюс сейчас и правительство, и президент заявляют о необходимости упрощения каких-то процедур административных, о том, что какие-то устарели нормативы. Вот эти вопросы тоже возникают в повседневной жизни. Геаграфія краін, з якімі супрацоўнічаюць прадпрыемствы рэзідэнты СЭС, пастаянна пашыраецца. Летась яны ўзаемадзейнічалі з 52 краінамі, сярод якіх 6 новых, у іх ліку Ізраіль і Іран. Сёлета намераны актывізаваць работу з буйнейшымі інвестарамі з Кітая і Індыі, а таксама выходзіць на новыя рынкі. Тыдзень беларускага прадпрымальніцтва ў Віцебску адкрыўся форумам падтрымка прадпрымальніцкай ініцыятывы. Ён стаў пляцоўкай для дыялогу паміж прадпрымальнікамі, тымі, хто толькі пачынае сваю справу, экспертамі і прадстаўнікамі органаў улады. Удзельнікі форуму атрымліваюць практычныя рэкамендацыі па стварэнні і вядзенні бізнесу, абменьваюцца вопытам і дзеляцца прафесійнымі навыкамі развіцця сваіх праектаў ці кампаній. Это нацелено на активизацию именно предпринимательской инициативы, в первую очередь у молодежи, у тех, кто способен выдвинуть какие-либо идеи, которые можно воплотить в жизнь, так называемые стартапы. И одна из основных целей – это нахождение взаимодействия между теми людьми, которые заинтересованы в этих идеях, то есть в самом бизнесе, в самом капитале, и вот их как бы взаимодействие в дальнейшей реализации данного проекта. У нас слишком высокая степень занормированности, огромное количество запретов, инструкций, различных норм, которые должным образом не дают развиваться бизнесу. Поэтому правильно говорит президент, надо снимать излишние бюрократические нормы. Нужно упрощать, нужно выработать минимальный перечень требований к бизнесу. И это даст колоссальный экономический эффект. Другі тыдзень прадпрымальніцтва аб'яднаў каля 4000 чалавек, а на асамблеі дзелавых колаў Беларусі, якая прайшла ў Мінску, прадстаўнікі ўлады і бізнесу абмеркавалі актуальныя пытанні і разгледзелі праект нацыянальнай платформы бізнесу. Больш падрабязней пра дзелавыя і фінансавыя навіны раскажа вядучы спецыяліст Віцебскай дырэкцыі Белінвестбанка Наталья Иванова. Вітаю вас, Наталья. Здравствуйте. Неделя белорусского предпринимательства позволила обозначить основные проблемы бизнеса. А обсудить их можно на национальном правовом интернет-портале. Любой желающий в срок до 20 марта в режиме онлайн может внести свои предложения по улучшению делового климата страны. Развитие и поддержка малого и среднего предпринимательства является одним из приоритетов национальной экономики Беларуси. Оказать консультационную и финансовую поддержку представителям бизнеса готовы и все белорусские банки, в том числе в рамках заключенных ими соглашений с Банком развития Республики Беларусь и Европейским банком реконструкции и развития. Условия финансирования при этом являются весьма привлекательными. Белинвестбанк уже сегодня готов оказать финансовую поддержку частному бизнесу по ставкам от 11,5% годовых в белорусских рублях.
А представительницам прекрасного пола в бизнесе банк готов предложить кредиты на особых выгодных условиях, в том числе и в иностранной валюте, по специальной программе «Женщины в бизнесе». А теперь о курсах валют. На протяжении всей недели на биржевых торгах наблюдалась тенденция снижения белорусского рубля к доллару и евро. Официальный курс американской валюты подрос в наибольшей степени и к концу недели составил 1 рубль 91 копейку. Евро укрепился седьмые торги подряд и остановился на уровне 2 рублей 1 копейки. Для российского рубля текущая неделя не ознаменовалась резкими колебаниями. По итогам пятничных торгов курс остановился на отметке в 3 рубля 25 копеек за 100 российских рублей. На этом я с вами прощаюсь. Всего вам доброго. Это были финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи. Дякую, Наталья. Гэта выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён», і мы працягваем. У Віцебскай вобласці працягваюцца прыёмы грамадзян па тлумачэнні нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. У мінулую суботу гараджан прымаў старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін. Да яго звярнуліся 4 дзесяткі чалавек. І замест запланаваных 3 гадзін размова доўжылася ў 2 разы больш. Кожную жыццёвую сітуацыю мэр і спецыяльная камісія па разглядзе заяў аб прадастаўленні падатковых ільгот вывучалі дасканала. І кожнае рашэнне аб вызваленні ад выплаты падатку на фінансаванне дзяржрасходаў узважанае і справядлівае. У гэтым упэўнілася наша здымачная група. Перад пачаткам прыёму грамадзян старшыня гарвыканкама удакладняе лічбы. Афіцыйна ў Віцебску зарэгістраваныя 2365 беспрацоўных. І толькі за апошні тыдзень на біржу прыйшлі 200 чалавек. Пры гэтым колькасць вакансій 669. Іх сёння прапануюць тым, хто шукае і не можа знайсці работу. Працаваць і адлічваць падаткі – гэта норма для любога грамадства. Тым, хто гэтага не разумее, прыйдзецца кампенсаваць дзяржаўныя расходы. Вызваліць ад выплаты збору ў складаных жыццёвых сітуацыях могуць і мясцовыя ўлады на подставе предоставленных документов и по уважливой причине. Нам приходится индивидуально работать буквально с каждым заявителем и встречаться с ними, рассматривать или документы, или выслушивать ту ситуацию, в которую человек попадает. Ну и на основании вот всех этих данных мы стараемся принимать объективное решение. Асабіста Михаила Адамовича Януковича нормы 3-го дэкрэта не тычацца. Аднак ліст з падатковай інспекцыі атрымала яго ўнучка. У сярэдзіне 2015-го дзяўчына скончыла універсітэт. Толькі пошукі работы і ў Віцебску, і ў Мінску не прынеслі вынікаў. Аргумент працадаўцаў – адсутнасць вопыту работы. Как раньше, я помню, месяц еще положен был какой-то отпуск после учебы. Я думал, учтут это. Но и я в налоговую пошел, говорит, вот со дня окончания, да. У такой ситуации меркаванне камісіі адназначнае. Маладога спецыяліста ад падатку вызваляюць. Тым больш апошні год дзяўчына працуе на адным з віцебскіх прадпрыемстваў. Искала работу и хотела работать, поэтому я считаю, что это правильное решение в сторону студентов, у которых нет возможностей и нет мест устроиться, и без опыта не берут. Поэтому я считаю, что они правильное решение приняли в сторону молодых специалистов, выпустившихся после университета. На прыём Яна прыйшла з цэлай групай падтрымкі ў складзе маці і дзеда. Тым часам у чарзе на сустрэчу з мэрам пераважная большасць пенсіянераў. Яны просяць за сваіх непрацуючых дзяцей і ўнукаў, бо выплочваць збор прыйдзецца старым за без таго невялікай пенсіі. Пры такой тэндэнцыі Павел Гвоздь хутчэй выключэнне з правіла. Сваю маці-пенсіянерку ён стараецца не хваляваць. У 2015-м хлопец трапіў пад скарачэнне і страціў работу. Аднак сёння пра гэтае засталіся толькі непрыемныя ўспаміны. На основе усіх документов комиссия прымае рашение на корысть Паула и вызволяет сбору. В начале 2015 года было массовое сокращение. То есть в 2015 году работу было найти невозможно, в принципе. В конце 2015 года я устроился, но по договору подряда. Поэтому пришла неполная сумма. То есть потом я стал на обучение, приобучился и по сей день на данный момент работаю. На прыём да старшыні гарвыканкама ідуць не толькі за вызваленнем ад выплаты падатку, а і за дапамогай у пошуках работы. Вадзіцель з салідным працоўным стажам Мікалай Лаўскі прыйшоў у кабінет беспрацоўным, а выйшаў з рэальнай перспектывай. В моей ситуации я согласен на любую работу. Ну а здесь как раз по профилю, рядом с домом, через стадион перейти и все. Вот. Вообще великолепно.
Толькі ў Віцебскі гарвыканкам падалі амаль 600 заяў на вызваленне ад выплаты збору. Камісія разгледзела звыш 80% зваротаў. Большая частка задаволены. Работа па тлумачэнні нормаў дэкрэта працягваецца. На разглядзе знаходзяцца яшчэ некалькі соцень заяў. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Дзяржаўныя расходы ідуць і на падтрымку сацыяльнай сферы, і на добраўпарадкаванне вуліц і двароў. За кошт бюджэту ў Віцебску быў адрамантаваны падземны пераход, што на Маскоўскім праспекце. Не прайшло і года, як вандалы разбілі каля 40 керамагранітных плітак. Урон і новы рамонт ацанілі больш як у 3000 рублёў. Следчыя ўзбудзілі крымінальную справу, тым часам рабочыя пачалі аднаўляць сапсаваныя сцены. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Такая картина открылась перед горожанами, которые штодень спускаются у подземный переход на Московском проспекте раніцай 22 лютого. Не прошло и года, как отсюль зникла вода, з'явилось новое освятление, пригожее покрытие, а рабочим снова пришлось закасать рукавы. Это ужас. Я вообще в шоке. Таких людей надо ловить и наказывать. Это такой переход, такая красота. Мы радовались этому всему. Под удары хулиганы утрапили каля 40 керамагранітных плит. Агульная сума урону разом з аднаўленчымі работами складае больш за 3000 рублёў. А гэта грошы з бюджэту, якія папаўняюць віцебскія прадпрыемствы і самі жыхары горада. Гарадскім аддзелам следчага камітэта ўзбуджана крымінальная справа по артыкуле «Псаванне маёмасці ў грамадскім месцы». Следователи провели оперативный осмотр места происшествия, изъяли видео с камер наружного наблюдения магазинов, которые расположены вблизи подземного пешеходного перехода. В настоящее время устанавливаются подозреваемые лица, которые причастны к совершению данного преступления. Поэтому следователи просят обратиться граждан, которым что-либо известно о данном факте. Может быть, кто-то стал свидетелем или очевидцем совершенного преступления, обратиться в Витебский городской отдел Следственного комитета или в дежурную часть по адресу Московский, дом 51А. Зараз на месцы працуе рабочая група, камунальнікі і будаўнікі. Спецыялісты вядуць рамонтныя работы, вызначаюць месцы, дзе з'явяцца камеры відэаназірання, усталююць іх у бліжэйшы час. Это не первый случай. У нас было еще 2 случая. Там до того, где-то месяц назад еще у нас разбили там плиток 5-6. Поворовали там 6-8 светильников. Здесь будет установлено 12 видеокамер, но в дальнейшем, значит, реконструкция Московского проспекта, еще будут установлены камеры по Московскому проспекту до зоологического парка. Там тоже будут установлены камеры. Цалкам здаць у эксплуатацыю пераход плануюць сёлета. Яго рэканструкцыя толькі частка вялікай працы, якая прадугледжвае маштабныя аднаўленчыя работы ўздоўж Московского проспекта аж до новага зоопарка. Віктор Праліч і Кирилл Кайсберг, навіны, Віцебск. Каля сотні праектаў сабрала 19-я навукова-практычная канферэнцыя «Квант». Свае лепшыя даследчыя і эксперыментальныя распрацоўкі прадставілі навучэнцы устаноў дадатковай адукацыі, школ і каледжаў вобласці. На канферэнцыі разглядаліся работы па фізіцы, радыётэхніцы, астраноміі, праграмаванні, тэхнічным мадэляванні. Лепшыя праекты прадставяць вобласць на рэспубліканскім конкурсе ў сталіцы. З юнымі талентамі пазнаёміўся Віктар Праліч. Тых, хто сабраўся ў зале абласнога палацу дзяцей і моладзі, можна па праву ўжо лічыць пераможцамі. Перш чым трапіць сюды, іх заяўкі былі разгледжаны журы на завочным туры. З некалькіх соцень набраны самыя цікавыя, іх эксперты вырашылі ўбачыць на свае вочы. Научно-техническая конференция вызвала широкий интерес. Она является особенно актуальной в год науки в Республике Беларусь. Традиционно молодые ребята представляют на суд жюри по 10 секциям свои творческие работы, в том числе и действующие модели радиотехнических устройств. Лірык па натуры юнак Ілля Карпаў марыць аб зорках. На канферэнцыі прадставіў сваю работу «Сістэма аўтаматычнай манціроўкі тэлескопа». Ужо нават ведае, што праект з лёгкасцю можна ўвасобіць у жыццё на адным з віцебскіх прадпрыемстваў. Яго работа была заўважана ў 100 ідэях для Беларусі. Сёння дакрануцца да сваёй зоркі вырашыў дзякуючы «Кванту». Уникальность заключается в том, что в отличие от покупных аналогов, моя система монтировки намного дешевле, и ее можно ремонтировать самому, то есть не возить никакие ремонтные службы, ремонтировать самому, модернизировать,
и то есть как-то дополнять. Навукова-тэхнічная канферэнцыя «Квант» сабрала новатараў, за якімі будучыня навукі, пачынаючы фізікі, астраномы, праграмісты, канструктары. У секцыі тэлемеханіка, аўтаматыка, робота-тэхніка дуэт Станіслава Вільчыкова і Максіма Мацюшкіна стаў лепшым. Яны прадэманстравалі свой праект робота. На думку юных распрацоўшчыкаў, яго можна выкарыстоўваць у розных галінах прамысловасці. То, что 21 век, это все вот технологии эти начинают расти, а делать вот это уже механическое, как бы уже надо на электронику переходить. С электроникой там интереснее уже. И в Китае там вот всякие видео показываются, там и роботы, там и турниры, и бои, а тут заказали вот эти контроллеры, ну, модули всякие, ну, все в кучку, и вот получился робот у нас. Юнакі са сваёй работай будуць уключаны ў склад каманды, якая прадставіць наш рэгіён на навукова-тэхнічнай канферэнцыі «Тэхнаінтэлект». Рэспубліканскі этап пройдзе ў Мінску. Арганізатарамі стануць вядучыя тэхнічныя ВНУ Украіны. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. У Віцебску прайшоў абласны агляд інавацыйнай, тэхнічнай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці навучэнцаў ліцэяў і каледжаў. Пляцоўка, дзе разгарнулася творчая экспазіцыя, сабрала каля 40 устаноў адукацыі і больш за 1000 экспанатаў з усяго прыдзвінскага краю. Сюды ўвайшлі калекцыі стыльнага адзення, вырабы з лазы, металу, аўтарскія лялькі. Выстава показала, як моладзь захоўвае нацыянальныя традыцыі і прыносіць новы погляд на народную культуру. В этом году вы все знаете, что у нас отмечается 500-летие белорусского книгодруку. Поэтому наша работа посвящена этому событию. Учащиеся проводили изыскательскую работу, то есть они проследили путь Карины. Вот здесь можно видеть все города, где он был. Весь его творческий путь исследовали. Ну, как бы это очень интересный проект. Он завлек не только педагогов, но и учащихся. Практика ориентированные изобретения, разработки с новизной, где-то инновационного характера. Поэтому я думаю, что у таких работ в первую очередь есть все шансы стать победителями областного смотра, а также и республиканского. Надо отметить, что Витебская область традиционно очень сильно выступает в данном конкурсе на республиканской арене и всегда является победителем по количеству дипломов и по качеству предоставляемых материалов. Лепшыя ў сваіх намінацыях прадставяць наш рэгіён на аглядзе ў Мінску. Акрамя таго, некаторыя аўтарскія работы прымуць удзел у конкурсе «Арт-вакацыі 2017». Парушэнні пры арганізацыі пасажырскіх перавозак выяўлены ў большасці раёнаў Віцебскай вобласці. За першы месяц 2017 года ў рэгіёне адбылося 25 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх загінулі 6 чалавек, яшчэ 34 атрымалі траўмы. У сувязі з павелічэннем колькасці аварый з удзелам маршрутных таксі пракуратура сумесна з Дзяржаўтаінспекцыяй праверылі, як у вобласці выконваецца заканадаўства аб бяспецы дарожнага руху. Вынікі маніторынгу паказалі, што папулярны сярод гараджан від транспарту працуе са шматлікімі парушэннямі. Тут і адсутнасць у машынах аптэчак і няспраўнасць вогнетушыцеляў. Зафіксаваны выпадак кіравання маршрутным таксі чалавекам, у якога тэрмін дзеяння вадзіцельскага пасведчання скончыўся. Таксама не заўсёды перавозчыкі па правілах праводзяць медыцынскія абследаванні сваіх работнікаў, а агляды транспартных сродкаў часта праходзяць фармальна. Выявлены такие грубые нарушения, как ненадлежащий технический осмотр транспортных средств перед выбытием на линию, использование транспортных средств с неповеренными либо неисправными спидометрами, с шинами, протектор которых достаточно изношен и не позволяют участвовать в дорожном движении, с самовольно переоборудованными дверями салонов, даже с летними шинами. Па выніках рэйдаў пракуроры вобласці падрыхтавалі 19 прадстаўленняў, 10 прадпісанняў і 38 даручэнняў аб адміністрацыйным правапарушэнні. Таксама пракуратура падрыхтавала прадстаўленне ў адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебск Аблаўтатранс» і паведаміла аб выніках праверкі ў Віцебскі аблвыканкам. Рэспубліканская акцыя «Дзень бяспекі. Увага ўсім» стартавала ў школах Беларусі. Навучэнцы пад наглядам і з дапамогай ратаўнікоў адпрацоўваюць маршруты эвакуацыі падчас надзвычайнай сітуацыі. Гэтае мерапрыемства прысвечана Сусветнаму дню грамадзянскай абароны. Як дзейнічаць па сігнале трывогі, не разгубіцца і не панікаваць, раскажа наш карэспандэнт Сяргей Місурагін. Ён пабываў на вучэннях у адной з сярэдніх школ абласнога цэнтра.
У 13 гадзін 10 хвілін у сярэдняй школе нумар 25 горада Віцебска раздаўся сігнал апавяшчэння аб пажары. Яго адразу прадубліравала і галасавая сістэма. Хутка вестыбюль запоўніўся школьнікамі, якія разам з класнымі кіраўнікамі арганізавана пакідалі будынак навучальнай установы. Праз некалькі хвілін на месца надзвычайнай сітуацыі прыбылі пажарныя разлікі і машыны хуткай дапамогі. Ратоўнікі спрытна разгарнулі бранспойты і лесвіцы. Яны рушылі да месца ўзгарання, адкуль эвакуіравалі аднаго школьніка на насілках, яшчэ дваіх спусцілі на зямлю па лесвіцы. Гэта і стала сігналам да завяршэння вучэнняў. А пачаліся яны значна раней у залах, кабінетах і на спартыўных пляцоўках. Уменне аказаць першую медыцынскую дапамогу – адзін з важных навыкаў, які можа выратаваць чалавечае жыццё. Галоўнае не разгубіцца, правільна вызначыць прычыну траўмы і аказаць дапамогу да прыезду медыкаў. Мы рассказывали про первую медицинскую помощь, как провести тройной прием сафара, извлечь народное тело с дыхательных путей, проверить пульс, нащупать, чтобы было дыхание, проверить пульс на сонной артерии. Дети показали сами, чему научились. В обморок я не упаду, не испугаюсь, у меня все получится человеку помочь. И теперь меня научили, я знаю, как это делать. Супрацоўнікі МНС дэманстравалі старшакласнікам фільм аб прычынах узнікнення надзвычайных сітуацый і спосабах іх лакалізацыі. Вучні з энтузіязмам скарысталіся магчымасцю патрымаць у руках вогнетушитель и апрануть спецвопратку ратаўнікоў. Основная цель и задача – еще раз напомнить о вопросах безопасности, жизнедеятельности, о пожарной безопасности, о гражданской обороне, о тех проблемах, которыми может столкнуться каждый из нас. Самое главное – защитить от этого детей. Научить. Не засталіся ў баку ад вучэнняў і выхаванцы малодшых классов. Для их была организована Спортландия громадянской обороны. Самое трудное это было бегать с противоглазом, потому что я его видел второй раз в жизни, но бегать в нем не удавалось. Отжиматься мне не тяжело, я хожу на тренировки практически каждый день, и там я занимаюсь физо, то есть подтягиваю все свои мышцы, отжимаюсь, приседаю и делаю бабочки и все остальное. Другі этап вучэнняў пройдзе з 9 па 17 сакавіка на бацькоўскіх сходах. Ратоўнікі раскажуць аб асноўных прычынах пажару, аб дзеяннях па сігнале, увага ўсім і нагадаюць аб выкананні дзецьмі правілаў бяспекі ў перыяд вясновых канікул. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. Барабанным дробатам Віцебскі дзяржаўны музычны каледж імя Салярцінскага адкрыў серыю канцэртаў да свайго 100-гадовага юбілею. Класіка, джаз, рок, лацінаамерыканскія матывы. Незвычайнае гучанне набылі вядомыя музычныя творы ў выкананні ансамбля ударных інструментаў. Навучэнцы каледжа разам са студэнтамі Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі падрыхтавалі сумесны юбілейны канцэрт «Магія рытму», у якім прагучалі як вядомыя класічныя і сучасныя творы, так и специально написанные для ударных инструментов. Мы полгода готовили программу. Это такой довольно непростой процесс. Это все начинается от выбора репертуара. В общем-то, длительный процесс. То, что подойдет к данному концерту для широкого слушателя, чтобы людям понравилось, люди все поняли эту музыку. Потому что есть много произведений таких, которые для подготовленного слушателя. Ударные инструменты – это очень широкая специальность. Они привлекают особенно тем, что можно играть абсолютно любую музыку, на ваш вкус. Что угодно, от классики до тяжелого рока и металла, даже так. Дарэчы, гэта ўжо 6-й канцэрт класа ударных інструментаў, які ладзяць віцебскія музыкі. Адзін з такіх адбыўся ў 2012 годзе на Славянскім базары. Навучэнцы каледжа заўсёды імкнуцца падтрымліваць высокі ўзровень музычнага выканання. І гэта пастаянна адзначаюць удзячныя слухачы. Дарэчы, сёлета юбілейны канцэрт таксама прайшоў пры аншлагу. Моя партыя мастацтва. 1 сакавіка споўнілася 100 гадоў з дня нараджэння народнага артыста СССР, лаўрэата дзяржаўнай прэміі Беларусі, ганаровага грамадзяніна Віцебска Фёдора Івановича Шмакова. З гэтай нагоды ў тэатральнай гасцёўні Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа, у якім Фёдор Шмакаў служыў амаль 7 дзесяткаў гадоў, адбыўся вечар яго памяці. Пра вядомага і любімага артыста і яго ролі ў матэрыяле Юліі Устінавай. Ураджэнец Петраграда, ён скончыў Ленінградскі тэатральны інстытут і амаль 70 гадоў Фёдор Іванович Шмакаў прысвяціў служэнню коласаўскай сцэне. За гэты час стварыў больш за 200 яскравых вобразаў на сцэне і каля 40 ў кіно.
Гледачы старэйшага пакалення памятаюць яго Сяргея з іркуцкай гісторыі, Акіма з улады Цемара Талстога, прысыпкі на склапа Маяковскага. Больш маладыя прыгадаюць Мураўёва з Кастуся Каліноўскага, Гараднічага з рэвізора і абавязкова Несцерку. Аматары кіно прыгадаюць яго Размётнага з узнятай цаліны, Юсалава з бессмяротнай песні, Афанасія Івановича з Міргарада і яго насельнікаў. Ён пакінуў вялікі след у мастацтве на гэтай тэатральнай сцэне. Конечно, это великая школа была, тады Ленинградская школа, якая дала ему, такі, як кажуть, падмурак, які он выкарыстоўваў у нас на сцэне. І ён стаў з 41 года нашим беларускім акцёрам, потым народным БССР і потым народным СССР. За самаадданае служэнне роднаму гораду, роднаму тэатру, актыўную грамадскую дзейнасць Фёдор Иванович Шмакаў быў удастоены высокага звання ганаровы грамадзянін Віцебска. За значны ўклад у развіццё тэатральнага мастацтва узнагароджаны ордэнам дружбы народаў, медалём Францыска Скарыны, спецыяльнай прэміяй прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне, медалём Беларускага саюза кінематаграфістаў за ўклад у развіццё беларускага кінематографа, вышэйшай узнагароды Беларускага саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальная паўлінка». Вечар памяці, у назву якога вынесены словы, сказаныя самім юбілярам, гэта даніна павагі выдатнаму артысту, аднаму з карыфеяў беларускага тэатра. Канешне, ягоная такая абаяльнасць і ягоная заўсёды усмешка такая сонечная. Чалавек цікавы, чалавек разнастайны. І яшчэ трэба адзначыць тое, што яшчэ ж прайшоў і цяжкі шлях, ваенны шлях. Разумееце? І гэтая прафесія, она, можа, недзе і ратавала яго. І думаю, што цікава зараз і моладзі будзе нешта пачуць, нешта ўбачыць новае ў той пастаноўцы, якая будзе ў гонар 100годдзя Фёдора Івановича Шмакова. На вечары памяці прагучалі ўспаміны калег па сцэне Фёдора Шмакова, урыўкі са спектакляў і кінафільмаў, дзе ён іграў, мастацкія нумары з удзелам артыстаў коласаўцаў. Усе, хто ведалі і любілі Фёдора Івановича, яшчэ раз пагарталі старонкі гісторыі тэатра Якуба Коласа. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебск. Софійскі сабор у тэхніцы арыгамі. У Полацкім раёне майстры стварылі дакладную копію храма з паперы. У незвычайным будаўніцтве прынялі ўдзел жыхары вёскі Ветрына, людзі з абмежаванымі магчымасцямі і пенсіянеры. На незвычайную канструкцыю спатрэбілася каля 10 кілаграмаў паперы. Вышыня папяровага сабора ўжо дасягнула 2 метраў. Копія перадае нават дробныя дэталі. Падрабязней у наступным матэрыяле. Са звычайных папяровых трохвугольнікаў атрымліваецца сапраўдны шэдэўр. Святлана Серафімова мастацтвам арыгамі авалодала некалькі гадоў таму. Зараз гэтай тэхніцы навучае і іншых. Адзін з самых маштабных творчых эксперыментаў – стварэнне копіі Софийскага собора. Не могу сидеть просто так, сложа руки. Мне обязательно чем-то надо заниматься. Люблю все красивое. Главное технику знать, вот, допустим, как делать модуль. Технику познал, потом ты что хочешь, можешь уже собрать сам. Над незвычайнай копіяй майстры-самавучкі працуюць некалькі месяцаў. Каб дакладна перадаць архітэктуру будынка, карыстаюцца чарцяжамі і фотаздымкамі. Нават у такім папяровым будаўніцтве вельмі важна, падкрэсліваюць энтузіясты, не парушыць прапорцыі. Для будаўніцтва храма спатрэбілася больш за 3000 папяровых цаглінак. Унутры кожнай напісана пажаданне. Паміж сабой трохвугольнікі злучаныя без клею. Усё згодна тэхніцы папяровага канструявання. Некалькі элементаў зроблены з каляровых пацерак. Купола мне очень нравятся. Я думаю, что у нас получилось. Мы очень старались, знакомились с историей. Специально для этого ездили, посещали храм. Кирпичик к кирпичику. Так ровненько все складывается. Просто оригинально. Папяровая копія Софійскага сабора ўжо практычна цалкам гатовая. Плануецца, што прэзентацыя адбудзецца ў Полацку падчас святкавання Дня горада. А пакуль майстры працуюць над чарговымі эскізамі. У планах зрабіць з паперы мініяцюрную копію Спаса Еўфрасініўскага манастыра. Юлія Устінова, Марына Рамановская, навіны, Полацкі раён. За 2016 год у санаторыях Віцебскай вобласці адпачылі каля 28 тысяч замежных грамадзян. Выручка ад экспарту паслуг склала звыш 16 тысяч рублёў. Прыдзівінскія здраўніцы карыстаюцца папулярнасцю ў жыхароў Расійскай Федэрацыі, Латвіі, Эстоніі, Украіны, Ізраіля, Казахстана. Гэтаму спрыяе актыўная рэклама аздараўленчых паслуг, абнаўленне інтэрнэт-сайтаў, магчымасць браніравання пуцёвак праз мабільныя дадаткі. Акрамя таго, мясцовыя санаторыі распрацавалі і прымяняюць гібкую сістэму
зніжак. Усё гэта дазволіла ў мінулым годзе захаваць іх напаўняльнасць на ўзроўні 76%, і гэта даволі высокі паказчык. Па выніках усебеларускай атэстацыі дзве здраўніцы Віцебскай вобласці летась упершыню атрымалі вышэйшую катэгорыю. В 2016 году проводилась государственная аттестация всех санаторно-курортных организаций. И отрадно отметить, что две наших здравницы, это санаторий Лесное комитета государственной безопасности и санаторий Боровое управление делами президента, получили впервые высшую категорию. Это говорит о том, что, конечно же, материальная база и перечень услуг, которые они оказывают, соответствуют высокой оценке. Усяго здраўніцы Віцебскай вобласці летась рэалізавалі больш за 80 тысяч путёвак. Па выніках года лепшым дзіцячым санаторыем Беларусі прызнаная Расінка, што ў Міёрскім раёне. Першай сярод дзіцячых рэабілітацыйна-аздараўленчых цэнтраў стала Жамчужына. У тройку лідараў па экспарце паслуг увайшоў санаторый Боровое. Перамогу за перамогай у лыжных гонках заваёўвае калектыў кіруючых работнікаў нашай вобласці. Пасля поспеху на віцебскай лыжні упершыню ў гісторыі рэспубліканскіх стартаў каманда Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта стала пераможцай мінскай лыжні 2017. Нашы землякі паказалі лепшы час у эстафеце 4 па 2,5 кіламетры. У саставе залатога квартэта выступілі Мікалай Арлоў, Александр Хрыстафораў, Алёна Луцыковіч і губернатар вобласці Мікалай Шарснёў. Усяго на дыстанцыю мінскай лыжні выйшла каля 2000 удзельнікаў. Лепшым беларускім спартсменам па выніках 2015 і 2016 гадоў прызнаны алімпійскі чэмпіён па скачках на батуце Уладзіслаў Ганчароў. Гэта стала вядома пасля падвядзення вынікаў адкрытага публічнага конкурсу «Трыумф героем спорту». У складзе нацыянальнай зборнай віцебскі атлет заваяваў адзіную залатую ўзнагароду ў бразільскім Рыа-дэ-Жанейра. Таксама ў намінацыі «Лепшы трэнер» перамогу святкавала настаўнік зборнай Беларусі па скачках на батуце і ўласны трэнер Уладзіслава Ольга Уласова. А яшчэ Уладзіслава Ганчарова і Ольгу Уласаву можна смела лічыць пераможцамі ў намінацыі «Прарыў года», бо ніколі дагэтуль адразу двое нашых землякоў не станавіліся пераможцамі конкурсу «Трыумф героем спорта». Гэта мне падказаў мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе. Прывітанне, Ольга, па заслугах і ўзнагарода. Ні секунды не сумняваўся, што нашы славутыя алімпійцы атрымаюць ганаровыя званні, а наперадзе спартыўны анонс. Ігракі футбольнага клуба «Віцебск» правялі падрыхтоўчы збор у Смаленску і цяпер адправяцца ў Турцыю, дзе працягнуць рыхтавацца да чэмпіянату Беларусі. А вось для валейбольнага клуба «Марка ВДТУ» настала пара рушаючых сустрэч. Каманда гуляе дома і мае патрэбу ў падтрымцы мясцовай «Тарсіды». Але аб усім па парадку. 3 і 4 сакавіка баскетбольны клуб «Рубон» у родных сценах прыме сталічны «Імпульс Бдуір». Цана гэтых сустрэч вельмі высокая. Абодва сапернікі прэтэндуюць па выніках папярэдняга этапу розыгрышу заняць 4-й радок у турнірнай табліцы. А гэта дае перавагу сваёй пляцоўкі ў матчах плэй-офф. Будзем спадзявацца, што дадатковым імпульсам для віцеблян стане гістарычная перамога над Гродна-93, якой нашы землякі не маглі дабіцца 10 гадоў. У гэтыя ж тэрміны ў Барысаве пройдзе першы тур паўфінальнага этапу чэмпіянату Беларусі па валейболе. Барацьбу за медалі нацыянальнага розыгрышу віцебская марка ВДТУ аспрэчыць са сталічным будаўніком і барысаўскім батэ. Расказ аб гульнявых відах завяршу спаборніцтвамі гандбалістак. На пачатку тыдня ў Мінску стануць вядомы пераможцы Алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь. На першым этапе спаборніцтва віцеблянкі занялі першае месца і маюць неблагія медальныя перспектывы. Чаго не скажаш аб гандбольнай камандзе «Віцебчанка». Аўтсайдер розыгрышу ў суботу ў Брэсце сустрэнецца з мясцовым Бярэсцем. А зараз да іншых відаў спорту. 28 лютага ў Стайках стартуе Кубак першынства Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы сярод моладзі да 23 гадоў. Зборная каманда Прадзінскага краю выстаўляе дзве каманды, каб змагацца за медалі ў абодвух розыгрышах. На выхадныя Полацк прыме першынство в обласці па дзюдо. Спаборніцтвы пройдуць у спартыўным клубе «Алімпійц», а ў Віцебску ў зале бокса імя алімпійскага чэмпіёна Вячаслава Яноўскага будзе ладзіцца 19-й адкрыты турнір памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Вось такім спартыўным і насычаным будзе наступны тыдзень. Дзякуй, Сергей. Гэта выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён» і мы працягваем.
У хуткім часе вясна вызначыць новую каралеву. У Віцебску пачалася падрыхтоўка да абласнога этапа конкурсу грацыі і артыстычнага майстэрства «Каралева вясна-2017». 12 удзельніц 5 вузаў рэгіёна прынялі ўдзел у дабрачыннай акцыі для дзяцей з Віцебскага дзіцячага дома. Школьнікі разам з канкурсанткамі згулялі ў лазертаг і прайшліся па звілістых вуліцах вяровачнага гарадка. Спецыяльна для дзетак прыгажуні падрыхтавалі яшчэ некалькі незвычайных сюрпрызаў. Як да фінальнага шоу рыхтуюцца віцебскія канкурсанткі, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Корона не толькі за прыгажосць. Адзін з самых чароўных вясновых праектаў стартаваў у Віцебску дабрачыннай акцыяй. Дзяўчаты да сустрэчы з выхаванцамі дзіцячага дома падрыхтаваліся загадзя. Напярэдадні самі напяклі салодкіх прысмакаў. А вось апетытна гуляць вырашылі незвычайным спосабам. Прыгажуні і дзеткі разам згулялі ў лазертаг і прайшлі складаныя выпрабаванні ў вяровачным гарадку. Такие акции очень полезны и нужны обществу для того, чтобы как-то развлекать детей, вносить в их жизнь что-то яркое, какие-то эмоции. Для меня, например, сегодняшний день очень много эмоций мне дал, и я очень рада этому. Свята прыгажосці і маладосці. Школьнікі з Віцебскага дзіцячага дома ўпершыню папалі на экстрэмальную гульню лазертаг. Эмоцый шмат. Бегаць з аўтаматамі спадабалася не толькі смелым хлопцам, але і романтычным дзяўчынкам. Многія з дзетак паспелі асвоіць і самыя складаныя маршруты вяровачнага гарадка. Давалі адзін аднаму прафесійныя парады. Здесь очень круто, экстремально. Мне больше всего нравится веревочный городок, то, что здесь надо кататься. Тут немного страшно бывает. Девчонки клевые, поддерживают, помогают. Когда они не боятся, так и тебе не страшно. Кожны дзень гэтых прыгажунь распісаны амаль па хвілінах. Акрамя лекцый і семінараў ва ўніверсітэце, заняткі па дэфіле, акцёрскае майстэрства і сцэнічная культура. На працягу месяца дзяўчаты будуць рыхтавацца да абласнога этапа конкурса. Каб стаць каралевай вясны, аднаго вясновага настрою прыгажосці недастаткова. Ужо ў сярэдзіне сакавіка канкурсанткі прадэманструюць свой артыстычны талент, праявяць эрудыцыю ў творчым і інтэлектуальным конкурсах. «Королева весна» – это уже тоже брендовое мероприятие, можно сказать, в Витебской области. То есть позапрошлый год Светлана Горбачева стала первой на республике, и также она завоевала корону международного конкурса. Девчонок из нашей области отличает прежде всего то, что вот благодаря вот этому месяцу подготовки, который они проходят, готовясь к Витебскому туру, все-таки они чувствуют себя немного увереннее, немного свободнее, у них больше опыта и багажа за плечами. «Королева вясна» – адзін з самых цікавых і прэстыжных студэнцкіх праектаў міжнароднага фармату. Штогод яго праводзіць Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі, а пераможца абласных этапаў прадставіць свой рэгіён на фінальным шоу ў Мінску. Настасья Броўка, Леонид Табола. Навіны, Віцебск. Стварайце прыгажосць вакол сябе і не хавайце радасці ад прыходу вясны. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю і зноў будзем падводзіць інфармацыйныя вынікі тыдня. Вясенняга настрою вам. Да сустрэчы!